Ці задумваўся ты калі-небудзь, у чым сакрэт не толькі выхаду з даўгоў, але і дасягнення багацця? Гэта здаецца немагчымым, але існуюць стратэгіі, якія могуць дзіўным чынам змяніць тваё фінансавае жыццё. У гэтым відэа мы раскрыем 7 сакрэтаў, якія зменяць твае адносіны да грошай. І што лепш за ўсё, ты давыдаешся, як найбольш эфектыўна эканоміць і прымусіць свае грошы працаваць на цябе. Хочаш навучыцца кіраваць сваімі фінансамі разумна і нарэшце заваяваць фінансавую свабоду. Тады працягвай глядзець і рыхтуйся да гэтых трансфармуючых адкрыццяў. Ты ўжо заўважаў, што траціш сваю зарплату яшчэ да таго, як атрымаеш яе. А што калі я скажу табе, што гэта магчыма змяніць і сапраўды навучыцца эканоміць? Калі твая мэта выйсці з даўгоў, эканоміць і наватна запашваць грошы, ведай, што не існуе чароўнай палачкі, якая вырашыць усе твае фінансавыя праблемы, але ёсць практычныя стратэгіі, якія могуць дапамагчы табе ўзяць кантроль над сваім бюджэтам. З некаторымі простымі зменамі ты можаш пачаць назапашваць і накіроўваць свае грошы на тое, што сапраўды важна. Давай разбярамся, чаму эканомія настолькі важная. Перш за ўсё, зберажэнні працуюць як падушка бяспекі. Адкладаючы частку свайго даходу, ты ствараеш фонд надзвычайных сітуацый, які можа абараніць сябе ў моманты нечаканых выдаткаў, напрыклад, на медыцынскія рахункі або пры страце працы. Акрамя таго, больш зберажэнняў азначае дадаткавую ступень фінансавай свабоды. Такім чынам, ты не толькі паляпшаеш умовы свайго жыцця, але і набліжаешся да ажыццяўлення больших мараў, як купля дома або адукацыя для сваіх дзяцей. Яшчэ адзін важны момант – гэта ўплыў на тваю будучыню. Эканомія дазваляе ствараць капітал, які можа забяспечыць фінансавую бяспеку тваёй сям'і. На працягу многіх гадоў твае зберажэнні могуць быць выкарыстаны для таго, каб забяспечыць камфорт, напрыклад, падарожжы, прадметы раскошы, або для таго, каб ты мог атрымліваць асалоду ад спакойнай пенсіі без турбот. І не забывайся, кожны рубель, зэканомлены сёння, з'яўляецца магчымасцю для больш заможнай і бяспечнай будучыні. Табе цяжка зберагаць грошы? Здаецца, што яны проста выслізгваюць з тваіх рук кожны раз, калі ты іх атрымліваеш. Не хвалюйся, ты не адзін. Сапраўднасць такая, што ніхто не зможа зберагчы нават капейкі, пакуль не зразумее дакладна, куды сыходзіць яго даход. Першы крок для змены гэтай сітуацыі – гэта фінансавая свядомасць. Хоць эканоміць можа быць не так весела, як траціць, нічога не немагчыма, калі у цябе ёсць правільныя інструменты і веды. Фінансавыя эксперты распрацавалі так званыя залатыя правілы сямейнага бюджэту, якія простыя, але надзвычай эфектыўныя. Гэтыя правілы дапамагуць табе ясна бачыць, як кіраваць сваімі грашыма, скарачаць непатрэбныя выдаткі і ствараць рэалістычны план зберажэнняў. Калі ты будзеш прытрымлівацца іх, ты ўбачыш, што гаворка ідзе не толькі аб эканоміі, але і аб пабудове здаровых адносін з грашыма. Цяпер давай паглыбімся ў сакрэты і метады эканоміі ў любых умовах. Ці ты спрабуеш збалансаваць шчыльны бюджэт, ці ўжо маеш пэўную фінансавую свабоду, гэтыя стратэгіі можна прымяніць, каб ты не толькі эканоміў больш, але і заставаўся на правільным шляху, дасягаючы сваіх фінансавых мэтаў у доўгатэрміновай перспектыве. Урэшце рэшт, кожны рубель зэканомлены сёння можа стаць ключом да больш стабільнай і заможнай будучыні. Ты, напэўна, чуў, што для таго, каб выйсці з даўгоў і стаць багатым і заможным, трэба візуалізаваць і паўтараць гэтую заяву, пакуль яна не стане магутным жаданным, якое прыцягвае больш дабрабыту. Тады пракаментуй: «Я хачу выйсці з даўгоў». Проста пракаментуй: «Я хачу выйсці з даўгоў». Гэта паказвае, што ты сапраўды хочаш стаць багатым. Калі я ўбачу твой каментар, пастаўлю сэрцайка. Цяпер, калі ты ўжо пакінуў каментар, працягнем. Сакрэт нумар 1 – кантроль за выдаткамі.
Як ты можаш вырашыць, дзе эканоміць і адкладаць грошы, калі не маеш яснага ўяўлення, куды яны сыходзяць? Першы крок просты, але магутны. Ствары эфектыўны спосаб адсочвання сваіх выдаткаў. Загрузі табліцу Excel, наладзь яе пад свае патрэбы і пачні запісваць усе свае выдаткі. Не адкладвай на заўтра. Калі ты не любіш электронныя табліцы, можаш скарыстацца нататнікам або спампаваць праграму для кіравання фінансамі. Важна, каб ты пачаў адсочваць свае штодзённыя выдаткі. Калі ты атрымаеш яснае уяўленне пра свае выдаткі за тыпавы месяц, стане значна лягчэй выявіць праблемныя зоны і даведацца, дзе можна зэканоміць. Акрамя таго, ты зможаш падлічыць, колькі можаш зберагчы, і зразумееш, якія імпульсіўныя і непатрэбныя пакупкі можна скараціць. Усяго праз некалькі тыдняў усё гэта стане больш відавочным. Спачатку можа здавацца, што запіс кожных выдаткаў не патрэбны, бо ты думаеш, што ўжо выдаеш, куды сыходзяць твае грошы. Але калі ты ўбачыш сваю фінансавую сітуацыю на працягу усяго месяца, а не толькі за дзень-два, ты можаш быць здзіўлены сумамі, патрачанымі на пэўныя рэчы. Гэты працэс раскрывае, дзе ты марнуеш занадта шмат і ў якіх сферах можна зрабіць карэкціроўкі. Напрыклад, тое, што ты траціш штодня на дробязі, можа ў канцы месяца скласці суму роўную кошту новага электрапрыбора. Асабіста гэта быў адзін з сакрэтаў, які найбольш мяне здзівіў. Раней я таксама не запісваў кожныя выдаткі, але калі пачаў, быў у шоку. А ты ці праходзіў праз гэта? Падзяліся сваім досведам у каментарах ніжэй. Калі яшчэ не пачаў выкарыстоўваць гэты сакрэт, не марнуй больш часу, пачынай неадкладна. Асноўныя прынцыпы бюджэтавання. Першы – ствары план. Вызнач ясныя мэты і ўсталюй рэалістычныя тэрміны для іх дасягнення. Прастана запашваць грашы на выпадак надзвычайных сітуацый. Можа быць псіхалагічна малаэфектыўнай стратэгіяй. Людзям патрэбен стымул. Няхай гэта будзе пагроза дабрабыту або пазітыўная матывацыя. Менавіта таму нашмат прасцэй эканоміць, калі на гарызонце ёсць канкрэтная і важная мэта. Можа быць купля кватэры, аўтамабіля або нават нешта больш сціплае, але такое ж значнае для цябе. Мэты могуць адрознівацца ў розных людзей, ад запланаванай куплі новага тэлевізара да падарожжа ў краіну тваёй мары. Важна, каб мэта сапраўды натхняла цябе. І чым больш канкрэтна яна будзе, тым лепш. Замест таго, каб проста жадаць дабры тэлевізар, вызнач дакладную мадэль, якую ты хачаш набыць. Калі мэтай з'яўляецца падарожжа, усталюй даты і зрабі спіс месцаў, якія хачаш навідаць. Не забывайся усталёўваць мэты на кароткатэрмінавую і доўгатэрмінавую перспектыву. Разлічы, колькі грошай трэба эканоміць кожны месяц і прытрымлівайся плана. Дапаможнік мудрага бізнесмена Стывена Кові. Мэты – гэта проста фантазіі, калі ў цябе няма канкрэтнага плана для іх дасягнення. Другі асноўны прынцып бюджэтавання – аддзялі патрэбы ад жаданяў. Навучыцца адрозніваць тое, што табе сапраўды трэба, ад таго, чаго ты проста жадаеш, вельмі важна, але не так проста, як здаецца. Зрабі правілам спыняцца перад любымі імпульсіўнымі пакупкамі. Перад тым, як набыць новыя туфлі ці дзівосную вуду, праспіс гэтай думкай некалькі дзён. Даследаванні паказваюць, што задавальненне ад чакання пакупкі часта большае, чым ад яе набыцця. Трэці прынцып – радуй сябе час ад часу. Ёсць вялікая розніца паміж эканомнасцю і сквапнасцю. Гэтак жа, як ёсць адрозненне паміж галадукай і здаровым харчаваннем. Важна эканоміць, але таксама важна дазваляць сабе невялікія ўзнагароды час ад часу. Гэтыя перапынкі для догляду за сабой важныя для захавання балансу і матывацыі на тваім шляху да фінансавага поспеху. Сакрэт нумар 2. Платы спачатку сабе. Ты, напэўна, чуў гэтую фразу шмат разоў, і на тое ёсць прычына.
Відае, чаму я так настаиваю на гэтым? Таму што гэты прынцып даказана эфектыўны. Плаці сабе азначае, што ты адразу адкладваеш частку сваёй зарплаты на зберажэнні, інвестыцыі ці нават проста захоўваеш яе ў канверце. Аднак распаўсюджаная памылка, якую дапускаюць большасць людзей, заключаецца ў тым, што яны спрабуюць зберагчы грошы толькі ў канцы месяца. Гэта значыць тое, што застаецца пасля аплаты ўсіх выдаткаў. Гэта вялікая памылка. Ключ да пабудовы надзвычайнай фінансавай рэзервы. Гэта адносіцца да сваіх зберажэнняў, як да любой іншай прыярытэтнай рахункі. Думай пра свае зберажэнні гэтак жа, як пра аплату рахункаў за святло, кабельнае ТБ або тэлефон. Калі прыходзіць квітанцыя на аплату гэтых рахункаў, ты не задумваешся аб тым, плаціць іх ці неправда. Тое ж самае павінна адбывацца і з тваёй зберажальнай рахункам. Калі твая мэта назапашваць, напрыклад, 10 000 рублёў у месяц, гэты рахунак павінен быць першым, які трэба аплаціць. Важнасць гэтага прынцыпу заключаецца ў стварэнні здаровай фінансавай звычкі. Калі ты плаціш сабе першым, ты гарантуеш, што твае зберажанні растуць паслядоўна, і з цягам часу гэта можа стаць розніцай паміж дасягненнем тваіх фінансавых мэтаў або пастаяннай барацьбой за эканомію. Неважна, колькі ты здолееш зберагчы, можа быць 500 рублёў, 1000 рублёў ці нават 50 рублёў, галоўнае, каб гэтая сума была адкладзена першай перад іншымі выдаткамі. З часам гэтая простая звычка плаціць сабе першым дазволіць пабудаваць значны капітал. У доўгатэрміновай перспектыве ты убачыш станоўчы ўплыў на сваю фінансавую стабільнасць і здольнасць справіцца з нечаканасцямі або рэалізаваць большыя мары, такія як купля дома або інвестыцыі ў новы бізнес. Сакрэт нумар 3. Траця менш, чым зарабляеш. І гэта не азначае адмовіцца ад усіх радасцяў жыцця ці жыць у крайняй ашчаднасці. Не турбуйся, я гавару пра свядомую эканомію і доўгатэрміновае планаванне, прадумваючы сваю будучыню з мудрасцю. Уяві сабе наступнае. Калі ў цябе зарплата 50 000 рублёў у месяц, але твае выдаткі складаюць 55 000 рублёў, вынік – адмоўны баланс у памеры 5 000 рублёў. У гэтым выпадку ты, верагодна, звярнешся да крэдытнай карты, што прывядзе да працэнтаў. Гэта азначае, што ў наступным месяцы табе давядзецца не толькі эканоміць гэтыя 5000 рублёў, але і значна большую суму з-за працэнтаў. Цяпер добра падумай. Падтрымліваць баланс на нулявым узроўні ўжо з'яўляецца крокам наперад, ты выдаеш, як планаваць, але пакуль не авалодаў мастацтвам эканоміі. Гэта небяспечна, бо жыццё заўсёды прыносіць нечаканасці, і ты рызыкуеш быць фінансава непадрыхтаваным да гэтых сітуацый. Што спрацоўвала ў Джона Д. Рокфеллера больш за 100 гадоў таму, усё яшчэ выдатна працуе і сёння. Інструменты і метады кіравання фінансамі маглі змяніцца, але прынцыпы здаровай эканомікі застаюцца тымі ж. На нашым канале ты можаш знайсці 6 сакрэтаў самага багатага чалавека ў гісторыі Амерыкі. Калі ты яшчэ не глядзеў гэтае відэа, раю зрабіць гэта як мага хутчэй. Цяпер галоўнае пытанне, як ты можаш пачаць эканоміць эфектыўна і стварыць тую самую зберажэнне сваёй мары. Давай разбярам гэта падрабязней. Вось рэальная сітуацыя. Нават калі ты павялічыш свой доход, гэта само па сабе не вырашыць твае фінансавыя праблемы. Калі ты не навучышся кантраляваць свае выдаткі, ты проста будзеш траціць больш па меры павелічэння доходаў. Адзінае сапраўднае рашэнне – авалодаць кантролем за сваімі выдаткамі і эканоміць з дысцыплінай. Але якая найлепшая стратэгія для гэтага? Адказ просты – пачні эканоміць адразу пасля атрымання заробку. Гэта адно з галоўных правілаў асабістых фінансаў. Адкладай частку грошай адразу, і ты адразу ж вымаеш гэтую суму з сямейнага бюджэту і аўтаматычна адаптуешся да новых фінансавых межаў.
Інакш зноў паўтарыцца звычайны сцэнар. У пачатку месяца здаецца, што грашай шмат, і ты можаш дазволіць сабе невялікія раскашы. Але ў канцы месяца сітуацыя змяняецца кардынальна. Кашалёк пусты, і ты можаш пакрыць толькі асноўныя выдаткі. І самае гаршае, ты разумееш, што зноў не змог зберагчы. Таму найлепшае рашэнне, якое ты можаш прыняць, гэта вызначыць пэўны дзень, звычайна ў дзень атрымання заробку, і ў гэты дзень заўсёды адкладваць частку грошай на зберажэнні. Пакладзі грошы на асобны рахунак і забудзь пра іх існаванне. Гэта самы эфектыўны і просты спосаб стварыць свае зберажэнні і забяспечыць сабе фінансавую бяспеку ў будучыні. Сакрэт нумар 4. Вызнач фінансавыя прыярытэты. Калі справа даходзіць да асабістых фінансаў, ты павінен відаць, што сапраўды важна. Гэта азначае рабіць складаныя выбары і вызначаць, што неабходна для цябе цяпер, а што можа пачакаць. Калі ты зберагаеш для чагосьці важнага, напрыклад, для адукацыі дзяцей або куплі дома, табе трэба падкарэктаваць свае звычкі спажывання ў адпаведнасці з гэтым. Спытай сябе, ці сапраўды гэта трэба цяпер, ці я магу адкласці гэта, каб дасягнуць больш значных фінансавых мэтаў. Веданне, дзе сканцэнтраваць свае фінансы, гэта вялікі крок да дасягнення мэтаў. Сакрэт нумар 5. Выкарыстоўвай правіла 30 дзён для буйных пакупак. Гэта правіла простае і эфектыўнае. Калі ты адчуваеш жаданне купіць нешта дарагое, або што не ўваходзіць у твой звычайны бюджэт, пачакай 30 дзён, перш чым прыняць рашэнне. За гэты час ты зможаш ацаніць, ці сапраўды гэты прадмет патрэбны, ці гэта было толькі часавым жаданным. У большасці выпадкаў жаданне знікае, і ты пазбегаеш імпульсіўнай пакупкі. Гэты метад дапамагае пазбегнуць расчаравання і дазваляе разумнай траціць свае грошы. Сакрэт нумар 6. Аўтаматызуй свае зберажанні. Тэхналогія – вялікі саюзнік, калі гаворка ідзе пра эканомію. Наладзь аўтаматычныя пераклады з твайго рахунку на зберажальны або інвестыцыйны рахунак адразу пасля таго, як зарплата паступіць на рахунак. Такім чынам, ты нават не ўбачыш гэтыя грошы, што робіць працэс эканоміі лягчэйшым і без намаганняў. Акрамя таго, аўтаматызацыя тваіх фінансаў зніжае спакусу выдаткаваць грошы, якія павінны былі быць адкладзены. Сакрэт нумар 7. Адукацыя ў галіне фінансаў. Інвестыцыі ў фінансавую адукацыю – гэта адзін з найлепшых спасабаў забяспечыць здаровае фінансавае жыццё ў доўгатэрмінавай перспектыве. Чытай кнігі, глядзі відэа, удзельнічай у семінарах або сачы за каналамі экспертаў у гэтай галіне. Чым больш ты даведаешся пра тое, як працуюць грошы, тым лепшымі будуць твае фінансавыя рашэнні. Разуменне такіх паняццяў, як складаныя працэнты, інвестыцыі і дыверсіфікацыя, дазволіць табе прымаць разумныя рашэнні і лепш выкарыстоўваць свае магчымасці для фінансавага росту. Калі ты дагледзеў гэтае відэа да канца, пракаментуй. Гэта сакрэт жыцця. Пракаментуй гэта. Гэта сакрэт жыцця. Калі я ўбачу твой каментар, я буду відаць, што ты паглядзеў відэа да канца. І гэта пакажа, што ты настойлівы і цярплівы чалавек. Ты значна бліжэй да паспеху, чым тыя, хто спыніўся на сярэдзіне відэа. Цяпер я мяркую, што ты хачаш пашырыць свае віды яшчэ больш праўда. На тваім экране з'яўляецца відэа, дзе я навучу цябе, як выйсці з беднасці і стаць багатым за 6 месяцаў. Націсні і глядзі цяпер.